- Прывітанне ўсім. Сёння хачу распавесці пра словы, якія мы хоць разды да ўжываем пачас святочнай навагодняй мітусні. Ялінка - гэта памяншальна ласкальная форма да слова яліна, якім называюць высокую елку. Цікава, што ў беларускай мове яшчэ ў сярэдзіне 19, пачатку 20 стагоддзя елкай абазначалі штосьці горкае, але зусім не дрэва. Елка ўзыходзіць сваім паходжаннем да праславянскіх формаў слова. Ел ці едла. І як лічаць этымолагі, формы з суфіксамк яны ўласцівыя даволі абмежаванай тэрыторыі. А менавіта, што такія формы сустракаюцца на тэрыторыі беларускай і рускай мовы. У гістарычным слоўніку фіксуюцца дзве формы слова: і ялка і яліна. З 16 стагоддзя вядомы такія прыклады, што ў некаторых краінах яліны называюць кедр. Магчыма, іх суаддносяць па знешнім выглядзе, абодва дрэвы высокія і іглістыя несякрэт што ўжо даўно сімвалічным навагоднім дрэвам з'яўляецца таксама і хвое у сучаснай беларускай мове, па-першае, ужываецца ў значэнне вечназялёнага хваёвага дрэва з высокім прамым ствалом і доўгай ігліцай. Ёсць ужыванне значэння ў некаторых рэгіёнах Беларусій менавіта зборна назоўнік. ігліца, Ка ідзе абазначэнне ігліцы, ну, напраклад ўсё ў лесе было засыпана хвояй трецім значэннем гэта ёсць галінка, просто хваёвага дрэва. На падставе даволі шырокага ўжывання слова хвоя ў славянскіх мовах некаторыя мовазнаўцы лічаць, што гэта слово паходзіць ад праславянскага хвой. А, у некаторых мовах літоўскай, латышскай яны абазначаюць іголку, шишку, падобныя словы, якія суадносяцца з індаеўрапейскім коранем. Ну і як же без традыцыйнага навагодняга елачка зазяй. Сзяць абазначае зіхацець, блішчаць. Таксама ёсць пераноснае значэнне, наппраклад свяціцца радасцю, вочы зялі. І таксама ёсць трэцяе значэнне: гэта быць адкрытым альбо ззеўраць, эточыць, ме меть... быць нейкай ямай ці адтулінымі. На думку навукоўцаў менавіта трэцяе значэнне было першапачатковым ўтварыўся дзеяслоўзяць, ад стараславянскага слова сіяці, якое мела тыя ж тры значэнні. І нафрыканцы пажадаю, каб вашы вочы свяціліся радасцю, а з вуснаў не сыходзіла усмешка да сустрэчы жа свер.